У заходнім рэгіёне краіны Брэсцкі тэхнічны універсітэт першым пачаў падрыхтоўку спецыялістаў эканамічнага профілю. Узначаліць педагагічны працэс тады прапанавалі Анатолію Радчуку. Ён, як ніхто іншы, ведае, як на працягу год змяняўся факультэт і з чаго ўсё пачыналася. Основателем первой специальности, я бы лучше так сказал, был Александр Иванович Рубахов, профессор, заведующий кафедрой, который предложил проект обучения на экономических специальностях в нашем тогда еще институте. И этот проект уже мы реализовали, но вначале была только специальность, а потом создался факультет. Гісторыя факультэта пачалася з адной спецыяльнасці – камерцыйная дзейнасць і 200 студэнтаў. Пазней былі адкрыты яшчэ 9 новых спецыяльнасцяў першай ступені і 3 спецыяльнасці другой ступені вышэйшай адукацыі. На дадзены момант на факультэце навучаецца 830 студэнтаў, з якіх 92 замежныя. У юбілейны дзень на факультэце сабраліся ўсе тыя, чый лёс непасрэдна ў розныя гады быў звязаны з эканамічным факультэтам. Надо отдать должное тем людям, которые вынесли на своих плечах именно вот эти годы, самое первое становление факультета. Я сознательно не называю здесь фамилии с тем, чтобы, не дай бог, не забыть кого-либо. Но все они у нас на слуху, все у нас в почете. И я очень рад, что многие из них продолжают работать вместе с нами и будут, надеюсь, это делать долго и много. За 25 гадоў існавання праз факультэт прайшло нямала студэнтаў. Некаторыя вырашылі звязаць сваё жыццё менавіта з гэтым месцам і засталіся ва ўніверсітэце. Александр Амельянюк былы стараста групы КД-1, у сучаснасці першы прарэктар тэхнічнага універсітэта. Усе 25 гадоў назіраў за развіццём роднага факультэта. За это время развились кафедры факультета, развились преподаватели, постоянно ведется научная работа, увеличивается материальная база, то есть обеспечение компьютерной техникой, методической. Мы можем похвастаться одним из самых лучших библиотек экономических книг, экономических учебников в области. Эканамічнаму факультэту ёсць чым і кім ганарыцца. На працягу год факультэт выпускаў дастойных спецыялістаў. Сярод адных з першых выпускнікоў факультэта і Вячаслав Мятліцкі, першы намеснік кіраўніка Маскоўскага района Брэста. Студенческие годы – это одни из лучших лет в жизни. Наверное, каждого человека, который учился в высшем учебном заведении, это молодость, это стремление, это желание что-то сделать, желание что-то познать. С точки зрения обучения, я считаю, что те знания, которые были заложены здесь, безусловно, в жизни явились основой. Цёплыя словы падзякі, музычныя і танцавальныя падарункі, віншаванні. Дзень нараджэння эканамічнага факультэта запомніцца надоўга. Наперадзе яшчэ шмат непакораных вышынь і дасягненняў. Анастасія Кудзіш, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».